Навучэнцы Гомельскага каледжа бытавога абслугоўвання зноў пакарылі журы міжнароднага фестывалю «Неўскія берагі» ў Санкт-Петербургу. Яны заваявалі 15 прызавых месцаў у розных намінацыях. З таленавітымі цырульнікамі і стылістамі пазнаёмілася Ганна Каральчук. У свае 19 гадоў Павел Іовенка мае ўжо 3 гады прафесійнага стажу і вялікую колькасць дыпломаў і ўзнагарод. Негледзячы на тое, што хлопец вучыцца ў асяроддзі адніх дзяўчынак, менавіта ён стаў зоркай у сваёй групе і дасягнуў значных поспехаў у мастацтве навядзення прыгажосці. У фестывалі «Неўскія берагі» ён прымаў удзел неаднойчы, а сёлета заваяваў адну з найвышэйшых узнагарод – кубак за волю да перамогі. У наступным годзе ён скончыць каледж, аднак са сваім далейшым лёсам хлопец ужо вызначыўся. Мне всегда нравились волосы, нравилась красивая прически, эстетика человека, поэтому как бы выбор пал на эту профессию, я ни капельки не жалею. Планов очень много, конечно, развиваться в своей профессии. За время учебы я понял однозначно, что я буду только парикмахером, и если я буду развиваться, то буду развиваться в этой профессии. Во время учебы мне дали конкурсов очень много опыта, мастерства, много достижений. На фестывалі навучэнцы каледжа прадставілі 2 калекцыі конкурсных прычосак. Яны складаныя ў выкананні і выклікаюць эстэтычнае захапленне. Гамельчане выступалі пад кіраўніцтвам Юліі Іванчыкавай, цырульніка-стыліста, шматразовай пераможцы рэспубліканскіх і міжнародных чэмпіянатаў. Трэнер кажа, што канкурэнцыя была вельмі высокай. У кожнай намінацыі выступалі больш за 100 чалавек з Расіі, краін Прыбалтыкі, а таксама Ізраіля, Узбекістана і Карэі. Журы звяртала ўвагу на хуткасць і якасць выканання прычоскі. Главнымі требаваннямі, да, на любом чемпионате является это чистая работа, да? Как правило, работы выполняются на время, то есть ориентировочное время 25-35 минут. Мы предварительно готовимся месяца 2, да, чешем каждый день заранее подготовленные формы. И ребята отрабатывают для того, чтобы потом на чемпионате выйти и причесать работу чисто, быстро, ну, по всем требованиям и критериям. Былі ў камандзе і тыя, хто на такі маштабны конкурс паехаў упершыню. Напрыклад, Таццяна Фомчанка, якая заваявала 2 месца ў намінацыі «Дзённая прычоска». Работу трэба было выканаць за 25 хвілін. Таму складаней за ўсё было справіцца з хваляваннем і сканцэнтравацца. Перебороць свой страх, то, што ты стаіш, і главное вспомніць то, што чаму тебя учылі, што тебе расказывалі, што ты должен зрабіць. Вот это вот волнение, оно немножко заглушает, перебивает, но вот именно перебороть саму себя, научиться контролировать себя, свои эмоции, чтобы, ну, правильно направить, ну, все. Цырульнікі з Гомеля ў саставе рэспубліканскага аб'яднання «Ліга творчай моладзі» заваявалі 2 месца ў камандным першынстве «Неўскіх берагоў» сярод краін-удзельніц. Адпачываць на лаўрах няма калі. Зараз каманда рыхтуецца да рэспубліканскага чэмпіянату WorldSkills і хутка пачнецца падрыхтоўка да конкурсу «Залатая пралеска», які адбудзецца ў Гомелі 28 сакавіка. Ганна Каральчук, Ігар Марышчанка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».